Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 2 дні пасля выбараў людзі выходзяць на пратэсты ў Мінск. Сілавікі робяць усё магчымае, каб сцішыць гэтая народная незадаволенасць. Але ці сцішыцца і да чаго па выніку гэта можа прывесці? Усё гэта мы зараз і паспрабуем абмеркаваць, прааналізаваць і прадказаць сваім госцям. Это палітолог Андрей Казакевич. Добрый день, спадар Андрей. Добрый день. Спадар Андрей, можа быць, я пачну крыху здалёк. Ну, ўжо усе фактычна, хто мог, далі ацэнку самой выбарчай гэтай кампаніі, я маю на ўвазе, як праходзілі там выбары, там стварэнне камісій, назіральнікі, падлік галасоў, ўсё такое. А мяне цікавіць палітычны бок. От як вы ацэньваеце тое, як была праведзена, скажем, палітычная кампанія гэтая асноўным прэтэндэнтам на кіраўніка Беларусі? Ну, яна была цалкам правалена. Я думаю, што тут цяжка знайсці хоць нейкія дасягненні палітычныя, да, якія былі у Лукашэнкі у межах гэтай кампаніі. Была цалкам правалена камунікацыя з грамадствам, то есть інфармацыйная палітыка. Была цалкам правалена кампанія, як звычайна папулісцкая такая, да, звязаная там, скажем, з абяцаннем грамадству чагосьці добрага, там, эканамічнага развіцця. Напрыклад, да, цалкам не патрапіў гэтым годам прэзідэнт у чаканні людзей і бачна, што спрабаваў навязваць сваю павестку, распавядаць там пра 90-е, распавядаць там пра тое, што ў нас там стабільнасць і гэтак далей, хаця людзі хацелі пачуць зусім іншае, да? Людзі хацелі, каб ім далі нейкую візію, хацелі, каб ім паабяцалі нейкія перамены. Я думаю, што многія б прагаласавалі б за дзеючага прэзідэнта, каб, вот, скажем, гэты палітычны бок, многія з тых, хто не прагаласаваў, да, скажем так, каб гэты вот палітычны бок, ён быў значна больш прапрацаваны. А так, моя ацэнка — это просто правал. І тое, што адбываецца зараз, гэта вот працяг гэтага правалу, тому што калі сілавыя структуры рыхтаваліся да гэтых падзеяў не адзін месяц, все пра гэта ведалі, пужалі і гэтак далей. І ў выніку мы маем самыя масавыя пратэсты за апошнія 20 год, так гэта дакладна. Мы маем першыню гісторыі, да, Беларусі выкарыстання спецсродкаў, як гумовыя кулі. Мы маем ахвяры чалавечыя, і гэта, зноў жа, упершыню ў гісторыі палітычных пратэстаў у Беларусі. То есть это просто, это просто катастрофа па вялікому рахунку. І гэта яшчэ раз паказвае, наколькі все-таки глыбока правалілася вот палітычная кампанія ўладаў у гэтых выбарах. Але ўсё ж такі Александра Лукашэнку нельга абвінаваціць у тым, што ён навічок у палітыцы, што ён не ўмее адчуваць і разумець, што хочуць. Але як у такім выпадку патлумачыць, да прыкладу, калі вот выбары ж ідуць, вот да каго ты павінен ісці, да каго ты павінен звяртацца? Да журналістаў сустрэча толькі з дзяржаўнымі журналістамі, прычым не пад запіс за закрытымі дзвярыма. Да людзей не. У вайсковыя часткі, прычым там АМАПу, там спецыяльных розных войскаў і гэтак далей. Вот што гэта? Я чуйку згубіў? Гэта ў мяне просто загадка, да? Таму што ўжо у весну, калі была фактычна пачалася кампанія, мне вот, асабіста было абсолютна незразумела, да, чаму вось такія паўзы у камунікацыі там з медыямі, да, вот бярэ Лукашенка. Чаму фактычна не было такой вот, зноў жа, там нейкай праграмы, да, такой прыгожай, да, якая была пагучана там за некалькі месяцаў, і якую там вот прапрасоўвалі все дзяржаўныя медыі хаця б, так. Чаму сапраўды вот не было нават спробы? Вот такое адчуванне, што просто вот лянота было, да, подстроиться под настрой насельніцтва, да. Было некае такое вот упартае жаданне
праціснуць сваю ўласную нейкую візію, свой уласны парадак. Мне і так зробяць мае 80%, чого мне тут тыркацца. Так, да, вот я бы сказал, что просто нелагічна, глупа абсолютно. Але вот, гэта вот был асноўная, так бы мовіць, прыкмета, асноўная якасць ўсей гэтай выбарчай кампаніі вот, з боку ўлады. Конечно, некоторые речи элементарные, як падавалася, да, не были зроблены. Той же самый выступ послання, да, рабіць яго за пару дзён да галасавання, ці ўжо там пачалося, напэўна, да, тады ж датэрміновае галасаванне, неяк бессэнсоўна па вялікому рахунку. Конечно, трэба было б адставіць там за месяц, напрыклад, да выбараў, там ці за 2, там з ўсёй неабходимой прапрацоўкай там таго, як медыа потым гэта паказваюць, да, там з нейкай такой вот падтрымкай з боку там розных экспертаў і ўсяго астатняго. То есть вот так як гэта в прынцыпе і рабілася раней, а зараз это просто цішыня. І зноў жа вся гэта вот нейкая такая вот закрытасць, некая такая вот секретнасць, все некія нагнетанні вот это, да, то есть вот таго, што нешта адбудзецца кепскае. Вот у нас будуць весёлыя выбары, а пасля выбараў яшчэ весялей, там, да, гэта наведванне пастаяннае воінскіх частак. Конечно, все было. Я кажу, это альбо выглядае збоку, гэта выглядае як просто правал. Магчыма, просто чагосьці не ведаем, там ёсць нейкае лагічнае тлумачэнне, чаму вот менавіта такім чынам Лукашенко себе паводзіў на гэтых выбарах, але я, на жаль, такой інфармацыі не маю. А другі бок, вось альтэрнатыўныя кандыдаты і, напэўна, самы галоўны альтэрнатыўны кандыдат Святлана Ціхановская. Ўсё ж такі, вот выпадковасць, вот нават не хацела, а патрапіла. Вот як вы можаце патлумачыць такую вялікую падтрымку яе? Конечно, выпадковасць. Да, гэты год ён шмат што сышлося, да, і каранакрызіс, і эканамічны крызіс. И вот эта вот стомленность от стагнации, якая у нас працягваецца уже 5-10 год. И вот просто у грамадства з'явіўся вялікі попыт на некую новую асобу, якую можна было побачыць кожнаму сваё, да, вот шырокім пластам насельніцтва. І мы, калі узгадаем гэту кампанію, спачатку гэта пачалі бачыць у Ціхановскім, потым ён сыходзіць у цень Бабарыкі, і потым уже выходзіць на сцэну Святлана Ціхановская. І ёсць адчуванне, што па вялікому рахунку, вялікай народу, зноў ж, мы не ведаем, колькі там адсоткаў, да, але вялікай частцы народу просто хацелася нейкага новага чалавека, і не так важна хто. Хаця пры гэтым, конечно, кампанія была праведзена вельмі добра. Вот я вельмі скептычна да яе ставіўся на пачатку, але зараз мушу прызнаць, што з тэхналагічнага пункту гледжання, з пункту гледжання зноў жа патраплення ў чаканні людзей было зроблена шмат такіх вельмі якасных рэчаў. І сама кампанія адназначна аказалася паспяховая. Незалежна ад таго, мы мусім гэта прызнаць, незалежна ад таго, як мы самі там ставімся да гэтага кандыдата, і наколькі, скажем, там все гэтыя канспіралагічныя тэорыі маюць пад сабой аснову, што тычыцца фінансавання кампаніі, там, і гэтых далей. А пры ўсім пры гэтым, кампанія была, конечно, вельмі якасная. Ўсё ж такі тое, што столькі людзей падтрымала яе, гэта фактар асноўны, гэта чаканне і жаданне, прага людзей да нечага новага перамен, ці гэта спрацавалі паліттэхналогіі? Першае вырашыла, я думаю, 70%
ўсёй сітуацыі. А ўжо астатнія там 30-20 гэта паліттэхналогіі, да з майго пункту гледжання. Ну, рэшце рэшт, Беларусь не унікальная ў гэтым. Мы ведаем феномен Зеленскага, так, зусім недавно быў у суседняй краіны, дзе таксама чалавек, які ніколі не займаўся палітыкай, раптам змог перамагчы вельмі дасведчанага Парашенка. Ну і в іншых краінах таксама это зараз адбываецца, да? То есть такая, вот, скажем, ёсць запатрабаванне да такіх, ну, як бы папулісцкіх праектаў. Ну, я тут не буду укладаць у слово папулізм нічого кепскае, то есть, ну, просто як феномен, да? Калі чалавек, фактычна, не маючы ні досведу, не прапаноўваючы нейкай такой выразнай праграмы, да, раптам можа стаць вельмі папулярным і атрымаць электаральную перамогу. Ну, вось так яно адбылося ў Беларусі, да? Вот так яно спрацавала і нават ва ўмовах аўтарытарнага рэжыму. Але вот наколькі ўсё ж таки варта было чакаць то, што так беларусы адрэагуюць на тое, што да іх меркавання не прыслухаліся, да іх выбару не прыслухаліся, што іх вось так нахабна спрабавалі падмануць, скажем так. І тут я ў дадзеным выпадку нават не пра падлік галасоў, потому что, ну, как бы со свечкой каля выбарчых комиссий не стояли, обвинувачивать не будем. Але ситуации, калі табе подсовывают бюллетень уже сапсаваны з нейкай там кропачкой за іншага кандидата. Калі прыйшлі люди галасаваць, і яны ведаюць, что на участку павінна хапіць на ўсіх бюллетеняў. І раптам оказывается, что бюллетеняў не хапіла. І все думаюць, а куды ж это их дели, а? А тут назіральнікі казалі, што завышаюць яўку, так што, мы ўжо типа прыйшлі датэрмінова прагаласавалі. Усё гэта вот накручвай. Да, але ці можна было чакаць, што это выльецца ў тое, што мы бачым? Ну, можна было толькі спадзявацца, ну, тым усім, хто выступае і падтрымлівае перамены ў Беларусі. Але чакаць, ну, я асабіста скажу, што я не чакаў, што гэта адбудзецца, што беларускае грамадства ўжо гатовае так палітычна мысліць, так бы мовіць, да? Асабліва улічваючы тое, што в палітыкі-то ў нас па вялікому рахунку апошнія 25 гадоў, ну 20 год не было. Таму, ну, сапраўды нешта просто змянілася, вельмі істотна змянілася ў грамадстве, адбылася, ну, нечаканая. Я думаю, што для большасці назіральнікаў, для большасці экспертаў абсолютно нечаканая палітычная мабілізацыя шырокіх сапраўды пластоў насельніцтва. І прадказваць гэта было... Ведаеце, я в мінулым годзе, напрыклад, калі пачынаў нешта спяць пра Беларусь, да, то уводна было тое, што Беларусь is a very boring country, да, то есть яна просто вельмі сумная, тому што нічога не адбываецца, да. А ў гэтым годзе гэта просто выбух. І сапраўды, я думаю, што ніхто не мог гэтага прагназаваць. Як там класік казаў свой час, я маўчу, трываю, але потым загукаю. Ну, да? Так, атрымалася так, што гэта недзе капілася, гэта вот напруга, гэта негатыўная энергія, гэта злосць, в прынцыпе, людзей на ўладу. І зараз гэта вот вылілася на паверхню. І, напэўна, да, Беларусь не будзе ранейшай. Яшчэ адзін момант вот, мне падаецца цікавым з двух бакоў, прычым. Вот я гляжу на людзей, звычайныя людзі, вот якія зараз нечакана нават у спальных раёнах выходзяць, становяцца ўздоўж дарог, там нешта скандуюць, для якіх нейкая там беларуская мова, нейкія там сімвалы, нейкая там нацыянальная самасвядомасць. Это заўсёды былі, ну, такія недзе там касмічныя нейкія, іх не тычацца паняцці, яны пра это не думалі, да, это самае. І яны стаяць і верым, можам, пераможам па-беларуску. Ну і далей там паміж сабой зноўку там на звыклай расійскай мовы. З другога боку, 9 жніўня Лукашенко выступае адказвае на пытанні журналістаў, назовём гэта адказвае. І ён у чарговы раз, ну, і злюблены яго прыёмчык, калі ён хоча сваіх апанентаў нейкім чынам там прынізіць, зганбіць, ён там ужывае беларускае слово. І ён говорит, вот она сказала, сумленныя выбары правяду. Ну, яна-то
сумленныя выбары. Не казала рускамоўная Ціхановская, яна не казала сумленныя, каго ты хочаш зганбіць. Ізноўку вот як бы што? Вот чуйку згубіў ці што? Вот чаго тут это працяг таго, з чаго мы пачыналі. Просто абсалютнае несупадзенне з тым, што сапраўды адбываецца ў краіне. Ну, просто, да, ну, ясно, что, напэўна, подколоть Тихановскую можно было бы, да, придумать чым, але, ну, конечно, не беларускай мовай, да, потому что яна беларускай мовай ты не карысталася падчас усёй кампаніі. Ну, амаль што, да, там, здаецца, пару разоў былі такі спроб. Вернемся да вось гэтых падзей. Я размаўляў са спецдакладчыкам ААН па Беларусі Анаіс Марын, і яна кажа, што, маўляў, я спадзяюся, што да жорсткасці, да жорсткіх разгонаў сітуацыя не дойдзе. Я кажу, спадарыня Марын, адзін ужо як мінімум загінул. Ну, афіцыйна, ну, вот на момант размовы было адзін афіцыйна. Так жорстка дубасяць дубінкамі амапаўцы людзей. Нават, ну, недзе жорсткасць, можа, залішняе. Супрацьстаянне ідзе канкрэтнае. Гэта у вас не жорсткасць? Яна кажа, безумоўна, жорсткасць, это па-чалавечы. Але вот так з пункту гледжання палітыкі, каб не пролілася кроў масава, каб не былі ўжытыя войскі і гэтак далей. Наколькі ўсё ж такі ёсць такая небяспека? Ну, небяспека ёсць, конечно, калі будзе нарастаць пратэсны рух. І, конечно, ну, не дарма Лукашенко наведваў все гэтыя часткі. Я, конечно, не думаю, што будзе масавае выкарыстанне вайсковых частак у любым выпадку, да? Але, ну, напэўна, сілы спецыяльных аперацый там, да, і нешта вот такія вот падраздзяленні могуць быць выкарыстаны, хаця я спадзяюся, што все-таки гэтага не будзе. І я не згодны з тым, што у нас не жорсткі разгон. То есть это уже калі гэта не жорсткі, тады, ну, пра што... Вам Александр Григорьевич скажа, он паглядзіце, як во Францыі разганяюць. Ну, няхай, мы можем это сказаць, але, па-першае, там і самі пратэстоўцы зусім па-іншаму экіпіраваны, зусім па-іншаму себе паводзяць і значна больш агрэсіўна. І... Да, я не бачыў нешта ні разу, каб у нас пратэстоўцы, якія паны не былі, білі вітрыны крам, рабавалі крамы, пераварачвалі машыны, да, палілі. Ну, шмат што іншае, это па-першае. А па-другое, у нас же аўтарытарны рэжым, там дэмакраты, там ніхто не ўключае інтэрнэт, там, да, і зусім іншая сітуацыя. А тут спецслужбы, усе на гэта працавалі апошнія месяцы, да. Мы маем, ну, вот гэта не нечаканая сітуацыя для ўлады, да, і ў такой сітуацыі, ну, то, што выкарыстоўваюцца такія менавіта сродкі, прычым упершыню нашай гісторыі, як, напрыклад, гумавыя кулі, да, конечно, гэта, конечно, паказвае, што все вельмі кепска. То есть, конечно, это адназначна ёсць жорсткі разгон. А колькі людзей у выніку затрымана, да, там, ну, лічбы мы дакладна не ведаем, але там праходзіла лічба, што там до 3000 ужо. Ну, 3000 это было ўчора. Сёння ўжо там і пад 5000 чулі. Это ж ужо просто, ну, нейкія касмічныя лічбы для Беларусі. Калі гэта не жорстка, то тады што? То есть это канцэнтрацыйныя лагеры, дзе будуць там па 100 000 чалавек утрымлівацца ці як? Вось гэтая сістэма, ну, безумоўна, усе гэтыя пратэсты маюць у сябе на мэту, как бы дамагчыся сумленнага падліку галасоў, хаця бы тых галасоў, вот, якія зараз на гэтых выбарах былі, уже не кажам пра правядзенне там празрыстых сумленных выбараў новых, дзе там будуць і сфармаваныя нармальна выбарчыя камісіі, назіральнікі ўсе, і падлік галасоў такі, паказваючы, хаця б гэтыя, што ёсць падлічыць. Але вот усе гэтыя пратэсты раскіданыя паўсюль, такая дэцэнтралізацыя, пра якую казаў вот, аб'яднаны штаб. Гэтая дэцэнтралізацыя дапаможа дамагчыся вось гэтай вось мэты, якую перад сабой, в прынцыпе, ставяць пратэстоўцы.
Я думаю, не. Я думаю, што ўжо все там зачышчана. Ну, па-першае, конечно, не будзе ніякага пераліку, але нават калі б ён адбыўся, то я не думаю, што удалося б зафіксаваць нейкія там фальсіфікацыі. Ну, в том сэнсе, што там самі бюлетэні уже могуць быць давно там ці замененыя, ці знішчаныя. Вось, тому што это пытанне, конечно, вельмі такое чулівае. Ну і сам па сабе, ну, пратэст, гэта вот то, як мы яго бачым, не столькі вот пратэст, ну, хутчэй это крок адчаю, да, вот, з майго пункту гледжання. Гэта просто выброс негатыўнай энергіі. Гэта просто злосць людзей, да, на тое, што робіць улада. Но я не бачу механізму, якім чынам бы гэта магло прывесці да нейкіх палітычных зменаў зараз. Конечно, калі гэта сітуацыя будзе працягвацца у той ці іншай форме, вот такая вот пратэсная актыўнасць, прычым не то, што самі мітынгі, да, але ўвогуле вот палітычная мабілізацыя людзей будзе працягвацца там наступныя месяцы, ну то, конечно, гэта будзе все больш і больш ускладняць. А як это дамагчыся? Вот што можа падштурхнуць палітызавацца грамадству і далей? Выбары скончыліся. Ну, а што якого прымусіла палітызавацца? Да, Ну, чаканне выбараў. Тут же ж падняліся, што мы ж тут новыя там альтэрнатыўныя, там альтэрнатыва, не апазіцыя, альтэрнатыва. Гэта злосць і незадаволенасць. Это тое, што, напэўна, асноўнае, і ці адчуванне несправядлівасці, да, это тое, што, скажем, можа рухаць гэты працэс надалей. Я бы нагадаў, што любая палітычная мабілізацыя звычайна не скончваецца вельмі хутка. Ну, все можа быць, зноў жа, да, тут цяжка прадказваць, але вот згадаем там канец 80-х, пачатак 90-х. То есть гэта усплёск палітычны, напэўна, 88-го годзе можна там яго прывязаць, ён быў до 91-го года. Просто людзі ўжо цікавіліся, то есть вот просто цікавіліся палітыкай, да, вот яны просто ведалі, што ўлада кепская, там, да, яны ведалі, што іх падманулі. Наступная наша мабілізацыя ў Беларусі была 96-й год, да, і працягвалася яна фактычна до 99-го, то есть опять там 3-4 гады, да, то есть калі, ну, не все насельніцтва, да, але значная частка насельніцтва была готовая дэманстраваць свае негатыўнае стаўленне да ўлады, да, ісці на мітынгі, што пагражала там людзям і звальненнямі, і затрыманнямі, і гэтак далей. І, ну, з вялікай ступені верагоднасці ўсё будзе развівацца нейкім такім чынам, да, што гэта мабілізацыя, яна будзе захоўвацца. Таму што вот напружанне это нікуды не падзелася, пакуль што прынамсі, так? Можна ці не можна чакаць, што, ну, вот пройдзе там пэўны нейкі час, там яшчэ там троху пабузяць, атрымаюць яшчэ дубінкамі, нехта суткі, нехта штрафы, нехта можа і тэрміны, нарэшце вот как бы там, ну, сыдуцца і скажуць, ну ўсё, пабузілі, негатыўную энергію скінулі, ну і далей живем, як жылі до гэтага. Там рухаемся далей сабе. Ну, все можа быць. Я ж не выключаю такі сцэнар, але я вот лічу, што ён малаверагодны. Конечно, частка людзей дэмабілізуецца, мовна кажучы, да? Але, ну, відавочна, што нараджаюцца зараз новыя палітычныя структуры, новыя сацыяльныя сувязі ўсталёўваюцца паміж людзьмі. І сам інтарэс да палітыкі раптам становіцца дастаткова высокі. То есть вот гэты момант, калі жыў сабе чалавек і жыў, типа я займаюся сваёй справай, дзяржава займаецца сваёй справай, мы адзін аднаго как бы не тычым, дзесьці мне нешта можа і не падабаецца, але хай вас. А зараз вот чалавек как бы вырашыў, ён звязаў, да, сваё жыццё з палітыкай, да, вот свой дабрабыт з тым, што трэба памяняць уладу, да. Вот гэта, да, то есть адбылося такое вот ведаеце, у мінулым годзе, да, была фокус-група адна, да, в якой я удзельнічаў, ну, але там, конечно, вялі асноўную ролю сацыёлагі, і там, акрамя іншых пытанняў, вот такому там чалавеку 27 год, да, задавалася пытанне пра палітыку. Из яго просто там вот выбівалась, да, то есть што ён думае пра палітыку, што для яго палітыка, ці будзе ён займацца палітыкай. Ну, то есть вот калі гэта круцілася, і просто поўны ноль. Да, то есть просто никакого не адчування, не разумення, што вот дзяржава нейкім чынам з ім звязана, да, таму што, ну, чалавек там працуе ў прыватным сектары. А вот зараз вот
нешта переключылася, да? І ў гэтых людзей, я вот упэўнены, у большасці яны ўжо пачынаюць сваё жыццё неяк звязваць з палітыкай, з выбарамі, з тым, што яны хочуць выбіраць, да? А ім як бы вот гэта не даецца. І, ну, конечно, частка людзей можа і хутка сысці, да? Але я не думаю, што гэта вот вся хваля пратэсная, яна там знікне там праз месяц. Гэта все-таки будзе значна больш працяглы перыяд, мне падаецца. Яшчэ адзін важны момант. Я вот шмат чытаю розных меркаванняў з розных краін экспертаў і сыходзяцца на думцы, што вот уся гэтая сітуацыя вельмі небяспечная для краіны з пункту гледжання суверэнітэту і незалежнасці, з пагрозы з усходу. Маўляў, і сама сітуацыя пратэсная выгадная Москве, і застанецца па выніку Лукашенко выгадна Москве, і прыйдзе новы чалавек на гэтай хвалі, ўсё адно выгадна Москве. Што, дык а дзе выгада Беларусі? Ўсё выгадна Москве. Ну так, калі так разважаць, то ўвогуле трэба нічога не рабіць, да? Ці з'ехаць з краіны і просто зарабляць грошы. Ну, конечно, ситуация может скористаться России, але ну, от этого никуда не поденешься. То есть, ну, так, у нас такі сусед, які мае інтарэс у тым, каб нас да себе прывязваць. А у такой ситуации пытанне, вот, а что рабіць? Вот такие люди, якія кажуць, что самі пратэстоўцы вінаватыя, яны там раскачваюць ситуацию. Ну, мне на гэты конт ёсць аргумент, які мы уже тут і абмяркоўвалі. Ну, але ж палітычную кампанію сам Лукашенко праваліў. І мы не бачым ніякіх прыкметаў таго, што ён вяртаецца ў нейкі нармальны стан, да, што ён гатовы нарэшце пачаць палітычнае вырашэнне пытання вот гэтага крызісу, а не сілавого вырашэння, да, што ён прапануе нейкую ясную, зразумелую эканамічную праграму, якая б дазваляла нам вот узмацняць свой суверэнітэт. Складваецца такая сітуацыя, што мы маем палітычны крызіс. Гэта сапраўды нас робіць значна больш уразлівымі і для знешняга ўмяшання, перш за ўсё, конечно, з боку Москвы. Але вот ну, не бачна, то есть няма адчування, што кансалідацыя, напрыклад, вакол Лукашенка зараз бы, да, яна б вырашыла гэту праблему. То есть яна бы дазволіла пераадолець гэты палітычны крызіс нейкім ну, нармальным шляхам. Відавочна, што зараз улада пакуль што не дэманструе нейкіх ввогуле захадаў для нармалізацыі сітуацыі, для вырашэння гэтага крызісу, які мы зараз маем. Вот. Таму сітуацыя значна больш складаная. Тут, на жаль, нельга сказаць так, што вот, давайте не будзем пратэставаць, і тады мы захаваем сваю дзяржаву. Цалкам верагодна, што гэта все адно можа прывесці там, да нейкіх калуарных, таемных перамоваў там, увосень і ў выніку страты часткі суверэнітэту. Там, да? Ну, прынамсі, такія канспіралагічныя тэорыі мы маем. Вот. Таму, конечно, хацелася б, каб пачалося нейкае палітычнае вырашэнне, да? Каб пачаўся нейкі дыялог, нейкі працэс па кансалідацыі беларускага грамадства і адыходу ад вот, гвалту і пратэста. Але тут все-таки мяч на баку улады, тому што яна мае магчымасці зрабіць неабходныя крокі і пачаць дээскалацыю. Пакуль што, на жаль, мы такіх крокаў не бачым. Як далей вот, магчыма будзе развівацца сітуацыя, я маю на ўвазе зараз у такім грамадзянскім сектары. Пра што кажу? Вот калі раней, ну вот ёсць пратэсты, но гэта ну можна было так да гэтага ставіцца, это вот выйшлі гэтыя маргіналы, гэтыя свядомыя, вот, якіх там немного, іх там разагналі, яны заўсёды недовольныя, за імі на іх можна і ўвагі не звяртаць, жыць як жылі, ісці сваім шляхам. Зараз гэта ўжо не маргіналы, гэта ўжо не традыцыйная апазіцыя, не традыцыйныя свядомыя. Гэта ўжо значная колькасць людзей звычайных, так бы мовіць, неабразліва хай бы прагучыць, але такого глыбіннага беларускага народа. І вот мільён яго там, болей некаторыя кажуць, вось такіх ось незадаволеных, пакрыўджаных, якія там хочуць ужо зменаў.
і што чакае, вот як далей будуць суіснаваць дзяржава і вось гэты як мінімум мільён, а то і болей, якія незадаволеныя гэтай дзяржавай? Ну, вот это пагражае дастаткова доўгім працяглым перыядам палітычнай нестабільнасці. Это значит, што нейкімі пратэснымі выступленні, прычым яны могуць быць розныя там, да, не абавязкова самі такія пратэсты, але і страйкі, гэта можа быць, вот як зараз шмат хто агітуе проста невыплата падаткаў, да, і нейкі байкот дзяржавы ці асобных яе службаў. Вот, ну, гэта тое, што патрабуе, конечно, палітычнага вырашэння. Да? То есть сілавого вырашэння тут не будзе, альбо, конечно, просто там гэтых людзей можна купіць. Ну, калі там вот бо у нас была добрая эканамічная сітуацыя, пачаўся эканамічны рост, паднімаюцца заробкі там і так далее. І мы, конечно, маглі б чакаць, што пратэсныя настроі будуць спадаць, да? Ну і дзяржава можа накіраваць нейкія там сродкі вот на гэтых людзей, там яшчэ пару пазыкаў узяць там, да. Вось. Другое пытанне, другі варыянт гэта все-таки, ну, вырашаць гэта праз, напрыклад, канстытуцыйную рэформу. Нам ее, в прынцыпе, уже паабяцалі. Невядома, калі гэта будзе, да? Але калі, прынамсі, гэта сістэма будзе больш адкрытай па выніку гэтай рэформы, і яна будзе інклюзіўнай, да, не эксклюзіўнай, то думаю, што это таксама магло быць вырашэнне таго, што гэтыя людзі, ну, неяк так бы примирились бы, так бы мовіць, да, з гэтай дзяржавай, і такія вот пратэсныя выступы яны бы, ну і пратэсныя настроі, да, гэта напруга вот пратэсная, яна бы перайшла у нармальнае такое вот палітычнае рэчышча. Гэтыя людзі, можа, проста убачылі б уладзе прадстаўнікоў сваіх там, ці на ўзроўні там парламентаў, ці там на ўзроўні мясцовых саветаў. Ну вот это такімі механізмамі, пэўна, можа быць вырашана. Ну, паглядзім. Пакуль што мы нейкіх такіх вот выразных меседжаў ад улады не маем. Ні вырашэння гэтай праблемы эканамічнымі шляхамі, гэта значыць проста вот, ну, заліваннем грашыма, ні палітычным у кантэксце канстытуцыйнай рэформы, тому што мы не ведаем ні зместу гэтай рэформы, ні таго, калі яна адбудзецца. Ну і на завяршэнне яшчэ адзін момант хацелася б вот абмеркаваць, гэта ну, ад'езд з Беларусі самой Святланы Ціхановскай, і гэта яе два відэазварота. І ладно, першы, неважна, дзе ён там запісаны, пад та самае, ну, ўжо там гледзячы ў камеру, там тлумачыць па-жаночы, там па-чалавечы проста сваё рашэнне, але які з'явіўся пазней, дзе апушчаныя вочы, зачытванне з паперы і відавочнага, што гэта ўсё запісанае ў цэнтр выбаркамі пасля 3-гадзіннай размовы з невядомымі людзьмі ці вядомымі людзьмі. І я да таго, што вот, ну, параўноўваюць ужо некаторыя з сітуацыяй 2010 года з гэтымі зваротамі запісанымі з Раманчуком, з Дмітрыевым, але ці варта параўноўваць першае, і другое, вось гэтае, так бы мовіць, апусканне сцяга з імём Святлана Ціхановская, яна паўплывае неяк на тое, што адбываецца ў грамадстве? Ой, ну, думаю, што ніяк. Мне падаецца, што все выдатна разумеюць, што чалавек все гэта зачытвае пад ціскам. Это па-першае. Па-другое, ну, всем-то было зразумела, што у палітыцы чалавек выпадковы, да, што гэта была вымушаная сітуацыя, яна не збіралася рабіць палітычную кар'еру, і так ці інакш мусіла выйсці з палітычнага працэсу, так, у бліжэйшы час. І ў гэтым адносінах гэта адрозніваецца ад таго, што мы мелі ў 2010 годзе там, з Дмітрыем ці Раманчуком, там все-таки гэта выказвалі палітыкі, якія, ну, в прынцыпе, яшчэ засталіся у нас у палітычным працэсе. Вось. Таму я думаю, што з істотнага ўплыву неяк на сітуацыю гэта не акажа. Ну, будем спадзявацца, што ўсё ж такі, як былі сказаны, пойдзе і ўлада, і грамадства на нейкі такі палітычны дыялог і знойдуць рашэнне для того, каб выйсці з гэтай сітуацыі.
вы спадзяецеся на гэта, але ці Так. ёсць ну і гарантыя того, што так адбудзецца? Я- Вот улада пойдзе на гэта. я- Пры Герман пісаў про тое, што неабходны там дыялог, каб пачулі адзін аднаго, так і не пачулі, а тут Не, ну ва всех этих вот выступах и текстах, той же самый, вот коли брать текст, вядомы, да, Евгена про Германа, нигде не прописаны механизмы. Так, усе просто что значит диалог, то есть як он будет отбываться, про что будет коммуникация. Я спадзяюся, вельмі спадзяюся, да, что нечто такое отбудется, ці формально, ці неформально. Але, конечно, прадказваць, напэўна, не, потому что все-таки ну, ситуация вельмі такая, ну, скажем так, это будет вельмі складана уладзе зрабіць. Яны гэта вельмі ну, не хочуць, тому что адчуваюць гэтую дыстанцыю паміж сабой і нейкім там грамадствам. І паставіць себе не точно вот на роўных, але прынамсі вот на нейкай адной плашчыні палітычнай з іншымі палітычнымі сіламі, конечно, Лукашенко будзе вельмі складана. Я думаю, што ён будзе старацца правесці вот такую рэформу зверху. Ну, калі яна будзе палітычная рэформа, то просто зверху, вот так вот без шырокага грамадскага дыялогу. Але я, конечно, веру, хацелось бы верыць, да, і спадзявацца на тое, што все-таки гэты дыялог будзе і будзе у нас нацыянальная кансалідацыя вакол, ну, прынамсі, базавых палітычных каштоўнасцяў, як незалежнасць, суверэнітэт, дзяржаўнасць. Дзякуй вялікі. Андрэй Казакевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.